Палітзняволены журналіст Ігор Ільяш адзначае ўжо другі запар дзень народзінаў за кратамі. У яго назіраюцца значныя праблемы са здароўем. Тым часам перамовы з Вашынгтонам застаюцца на паўзе. Апошні раз Джон Коул быў у Беларусі 4 месяцы таму. Вітаю спадарства ў аб'ектыве. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім выданні. З вами Віталь Бабін. Пачынаем. Пачынаем выданне з моцнай атакі, якую здзейснілі ўкраінскія дроны на расійскія склады ў Падмаскоўі і Тамбоўскай вобласці. БПЛА нанеслі ўдары па будынках маркетплейсу Wildberries. Ёсць параненыя і загінулыя. Губернатар Тамбоўскай вобласці Евгений Первышоў паведаміў, што ў выніку трапляння дрона ў лагістычны цэнтр Wildberries загінулі 7 працаўнікоў начной змены, яшчэ 25 чалавек пацярпелі. Згодна з інфармацыяй ад мясцовых уладаў, у Падмаскоўі пацярпелі 26 чалавек, з іх двое ў Нагінску, яшчэ 24 ў Электрасталі. Людзі атрымалі траўмы ў выніку падзення дронаў на склад Wildberries. Як і заўважае выданне «Уніан», за некалькі дзён да атакі Marketplace змяніў умовы дамовы з прадаўцамі. Цяпер за тавары, пашкоджаныя ў выніку абстрэлаў, выбухаў ці падзення дронаў на склады, Wildberries адказнасці не нясе і кампенсацыі не выплачвае. А ў Беларусі набылі моц пастановы Нацбанку, якія датычаць крыптабанкаў і кантролю ў сферы токенаў. Да таго ж, фінансавы рэгулятар пазначыў асаблівасці выдаленай ідэнтыфікацыі. Эксперты заяўляюць, што гэты крок канчаткова пазбаўляе беларусаў фінансавай прыватнасці, робіць кожную крыптатранзакцыю бачную для сілавых структураў і пашырае інструменты для палітычнага пераследу. Падрабязней Зміцер Смак. Ад бренду IT-краіны да 2020-го да лічбавай турмы. Прынамсі так эксперты тлумачаць новыя пастановы Нацбанку. Яшчэ раней мёртвую манету зрабілася крыптавалюта беларускі талер, якая была створаная паводле алгарытмаў біткоіну і якую разглядалі як альтэрнатыву беларускім рублям. Цяпер жа ўлады пастанавілі яшчэ мацней кантраляваць усе аперацыі з криптовалютами. У вас есть белорусский криптобанк, который подпадает под белорусское законодательство. Вы себя там идентифицируете, любые транзакции видны. Соответственно, тут я бы сказал, что угрозы две. Это если вы что-то оплачиваете с помощью криптокошелька, и второе, если вам присылают деньги. Ідэнтыфікаваць карыстальнікаў цяпер будуць біяметрычным правяраннем. Гэта максімальна спрашчае працу сілавікам. Гучныя арышты за фінансаванне так званай экстрэмісцкай і тэрарыстычнай дзейнасці праз крыптавалюту працягваецца ўжо 5-й год. Адзін з першых публічных выпадкаў справа Александра Зиязэддзінава, які быў затрыманы яшчэ ў 2022 годзе за тое, што перавёў эфіры на крыптагаманец ініцыятывы Байпол. У выніку яму прысудзілі 9 гадоў пазбаўлення волі. 2 месяцы таму на 5 гадоў асудзілі Дмітрия Новікова за тое, што пералічыў крыптавалюту беларускім добраахвотнікам, якія ваююць за Украіну. Калі раней сілавікам прыходзілася шукаць ланцужкі данатаў праз трансакцыі з картаў беларускіх банкаў і выпадкова атрымліваць звесткі закрытых базаў, то 2 гады таму беларусам увогуле забаранілі набываць крыптавалюту ў замежных кампаніях. А цяпер новыя правілы прымушаюць рэзідэнтаў ПВТ заливать информацию силовикам по первым запыте. Зажим идет с двух сторон. Со стороны санкционных ограничений, то есть ты не можешь тайно зарегистрироваться на европейской либо международной бирже и, соответственно, использовать криптокошелек. И второй момент — это национальный контроль над всеми ресурсами. Мы говорим о том, что это уже не IT-страна, IT-резервацыя. Рызыка трапіць у турэмную камеру паводле лічбавых слядоў застаецца нават у замежных рэзідэнтаў, якія прыязджаюць у Беларусь. Шмат фактаў донатаў сілавікі знаходзяць, калі проста забіраюць тэлефон і глядзяць крыптагаманцы, скрыншоты да гісторыю ліставання. Нават калі сама трансакцыя была ў блокчейне ананімнай, знойдзены ў тэлефоне пароль ад гаманца ці гісторыя аперацыяў можа паслужыць гатовую доказную базою палітычнай крымінальнай справе. Зміцер Смак, Белсат.
Джон Коул не едзе ў Менск ужо 4 месяцы. Лукашенко таксама больш не згадвае перамову са Злучанымі Штатамі. Але тым часам віншуе Трампа з днём народзінаў і 250-годдзем США. Цяпер у медыях разышлася трывожная інфармацыя. З Дзярждэпартаменту сыходзіць архітэктар перамовы з Лукашенкам Крыс Сміт. Аптымістычны прагноз Коула, што да канца года США дамогуцца вызвалення ўсіх беларускіх палітвязняў, так і застанецца марою, высвятляў Антон Бяздольны. 4 месяцы з апошняга кантакту пасланнікаў прэзідэнта США і Александра Лукашэнкі. Тады 19 сакавіка Джон Коул правёў перамовы ў палацы незалежнасці і дамогся вызвалення 250 палітвязняў. Ускосна анансаваныя Коулам і Лукашэнкам перамовы ў траўні так і не адбыліся. Але ў Менск завітаў сябра Коула, асоба з атачэння Дональда Трампа, пратэстанцкі прапаведнік Фрэнклін Грэм. Ён сустрэўся з Лукашэнкам і выступіў на буйным хрысціянскім фестывалі на Чыжоўка-арэне, але пытанне вызвалення палітвязняў публічна не ўзнімаў. Я попрошу вас произнести молитву вслух. For your president, за вашего президента, for those that are in authority, за тех, кто начальствует. Перапынак у перамовах афіцыйна не каментаваў і спецпасланнік Трампа ў справах Беларусі Джон Коул, але пад публікацыямі прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў у соцсетцы X ён некалькі разоў пакідаў кароткія, але аптымістычныя каментары. Як кажуць дасведчаныя крыніцы, лукашэнкаўцы сталі занадта шмат прасіць, то бок яны ўсё болей жорстка таргуюцца, таму што разумеюць, што вось ужо некалькі соцень вызвалена, а асноўныя санкцыі яшчэ не знятыя. Была спроба яшчэ і Еўропу неяк пры дапамозе Вашынгтона прагнуць, але не надта гэта ўдалося. Напрыканцы гэтага тыдня з'явілася інфармацыя пра сыход з пасады намесніка памочніка дзяржаўнага сакратара США і адказнага за перамовы з Менскам Крыса Сміта. Афіцыйна гэта інфармацыя пакуль не пацверджаная, але прадстаўнік Цэнтру еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі ў размове з нашым тэлеканалам распавёў, што Сміт сапраўды пераходзіць на пасаду кіраўніка місіі АБСЕ ў Малдове. Дыпламатычная служба США падрыхтавалася да гэтага пераходу. Знойдзеныя новыя людзі, якія будуць займацца беларускай праблематыкай. І тут найперш, конечно, мы разумеем, чаму такая высокая цікавасць да фігуры менавіта Крыса Сміта. Ён быў архітэктарам вось гэтага перамоўнага трэку з беларускім рэжымам. Валер Кавалеўскі запэўнівае, што сыход амерыканскага чыноўніка не паўплывае на якасць перамоваў, а ратацыю трэба ўспрымаць як тэхнічную паўзу. Мы бачым, што гэта перыяд паміж вызваленнямі трохі зацягнуўся, але ёсць прыкметы таго, што гэта адбудзецца. І магчыма тое, што гэтая праца займае трошкі больш часу, адлюстроўвае маштабнасць нейкіх дамоўленасцей, якія будуць рэалізаваныя ўжо ў бліжэйшым часам. Пасля сакавіцкага вызвалення Джон Коул у інтэрв'ю тэлеканалу Newsmax выказаў спадзяванне на вызваленне да канца года ўсіх палітвязняў. Цяпер такі статус паводле праваабаронцаў маюць больш за 860 асобаў. Антон Бяздольны, Белсат. Фестываль беларускай культуры тутака, што праходзіць на польскім Падляшшы, набірае максімальныя абароты. Чым жыве фэст для самай мяжы з Беларусю ў гэтыя хвіліны, якіх музычных сюрпрызаў чакаць на галоўнай сцэне ўвечары, з месца падзеяў распавядзе Андрэй Сульжыц. Другі дзень фестывалю тутака прынёс яшчэ больш драйву. Субота «Экватар і сэрца» фэсту аб'яднала насычаную культурную праграму, актуальныя дыскусіі і незабыўную атмасферу. Сярод культурных падзеяў дня інтэрактыўная пляцоўка клубу гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус 1863». Так блізка да жывой гісторыі часоў Каліноўскага наведнікі фестывалю, напэўна, яшчэ не былі. Са Стэфанам Корфам мы пагаварылі пра славуты шлях святога Якуба, які штогоду праходзяць сотні тысяч людзей пешкі ад порту да Сантьяга. Уласна пра гэта ягоная аднайменная кніга, якая вучыць жыць цяпер і зараз. Ідэя была паказаць людзям у эміграцыі, што існуе вялікі свет, ён побач і ён зараз вось дасяжны, ты толькі працягні руку. Адбылося і спатканне з зоркамі нашага каналу у фармаце папулярнай праграмы «Тут і там». Вядоўцы Алесь Залеўскі і Зміцер Міцкевіч. Гаварылі аб тым, якім чынам палепшыць нашу працу, якім чынам палепшыць працу дэмакратычных структураў увогуле ўсіх і самае галоўнае ператварыць любую крытыку ў канструктыў. Адной з галоўных грамадскіх падзеяў гэтай суботы стала нефармальная сустрэча са Святланай Ціхановскай, што адбываецца акурат у гэтыя хвіліны.
Кульмінацыя кожнага дня надыходзіць пасля заходу сонца, калі пачынаецца музычная частка. Учора была нечаканка. Усіх уразіў рэп у выкананні Паўла Северынца. Многіх не бачыў з 20-го года. Нарэшце на волі разам з народам. Сёння на галоўную сцэну па чарзе выйдуць зорныя хедлайнеры. Самабытны праект Чарнаброва, рэпер Вінсент і гарадзенскі панк-бунтаўнікі, гурт «Дзецюкі», які гледачы выбралі самі праз адкрытае галасаванне. Гэты начны выбух эмоцыяў і супольныя спевы пад зорным небам і паставяць кропку ў другім дні фестывалю. Андрей Сульжыц, Белсат. І да спартовых навінаў на чэмпіянаце свету па футболе засталося правесці толькі 2 матчы. Зборныя Аргентыны і Іспаніі ў вочнай спрэчцы выявіць наймацнейшага, а каманды Францыі і Англіі пазмагаюцца за бронзу. Характэрна, што ўвесь гэты квартэт і займае верхнія радкі рэйтынгу FIFA. А прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі футболу Джанні Інфанціна назваў сёлетні чэмпіянат найлепшым турнірам у гісторыі. Падрабязней у нашым матэрыяле. Залатыя футбалісты. Паводле звестак аўтарытэтнага нямецкага парталу «Трансфермаркт», 104 футбалісты з заявак удзельнікаў апошніх матчаў планетарнага форуму каштуюць агулам 5 мільярдаў і амаль 600 мільёнаў долараў. Матч за бронзу мундыялю запланаваны з суботы на нядзелю і распачнецца апоўначы паводле менскага часу. На стадыёне «Гард-Рок» у Майамі сустрэнуцца зборныя Францыі і Англіі. Французы ўпэўнена ішлі па турніры, выгуляўшы ўсе матчы ў асноўны час. Аднак далей трохкаляровыя сутыкнуліся з сапраўды нязручным для сябе супернікам, структураванай Іспаніяй, якой і саступілі 0-2. Ангельцы больш за ўсіх сярод паўфіналістаў налёталі падчас першынства, амаль 22 тысячы кіламетраў. Сустрэча адбудзецца а 17-й паводле мясцовага часу і ў Майамі чакаецца 30-градусная спякота. Ангельцы свой паўфінал адбегалі на сотні пазней французаў, і ў іх было менш часу на аднаўленне. Фаварытам матчу букмекеры лічаць зборную Францыі. 19 ліпеня ў нядзелю адбудзецца доўгачаканы фінал. Там упершыню ў гісторыі сустрэнуцца дзейныя чэмпіён Еўропы, каманды Іспаніі і ўладальнік Кубка Амерыкі зборная Аргентыны. Двубой адбудзецца ў Нью-Йорку а 22 гадзіне паводле беларускага часу. Піренейцы на чэмпіянаце прапусцілі ўсяго 1 мяч. У чвэрцьфінале іх засмуцілі бельгійцы. Аргентынцы граюць на нервах публікі сваімі феерычнымі камбэкамі і паспрабуюць адстаяць тытул дзейных чэмпіёнаў свету. На рахунку зоркавага Ліонеля Мессі на гэтым мундыяле 8 забітых галоў. Па гэтым паказчыку Лео дзеліць першае месца з французам Кільянам Мбапэ. Што датычыць букмекераў, то фаварытам матчу яны лічаць зборную Іспаніі. Перапынак у фінале мундыялю працягнецца 17 хвілінаў. Музычныя выступы Шакіры, Мадоны, Джастына Бібера зоймуць толькі 11 хвілінаў, што значна менш, чым меркавалася раней. Астатні час будзе выкарыстаны для мантажу і дэмантажу сцэны і для паліву поля. Маштабы мундыялю адзначаюць не толькі заўзятары, але і яго арганізатары. Кіраўнік FIFA Джанні Інфантына і прэзідэнт США Дональд Трамп ужо назвалі галоўныя вынікі турніру. Ваша адміністрацыя, кожны чалавек у Белым доме, у адміністрацыі, у гарадах, у штатах зрабілі свой уклад у стварэнне гэтай бяспечнай, спакойнай і радаснай атмасферы, каб перажыць тое, што свет ніколі не бачыў. Я не сумняваюся, што чэмпіянат свету заваяваў мільёны новых заўзятараў і вельмі шмат новых заўзятараў у ЗША, краіне, якая традыцыйна не была футбольнай краінай. Сюрпрыз ад FIFA. Арганізацыя абвясціла, што пераможцы мундыялю, акрамя кубка і залатых медалёў, атрымаюць унікальныя чэмпіёнскія пярсцёнкі. Агулам іх выпусцяць 2026 штук. 30 уручаць футбалістам і прадстаўнікам зборнай пераможцы, а астатнія паступяць у продаж. Цана пярсцёнка можа дасягаць 50 тысяч долараў. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. Завершаем суботні эфір, а ўжо заўтра чакаю спадарства ў падсумоўчай студыі Белсат. Пабачымся неўзабаве. Добрага вечара.